Вернік. Я ненавіджу і кахаю, хто скажа мне чаму, кату. Райан Гослінг. І было пасля гэтых падзей Бог спакушаў Абрагама і сказаў яму: «Абрагаме». І он сказаў: «Вось я». Бог сказаў: «Вазьмі сына твайго, адзінага твайго, якога ты любіш, Ісаака, і ідзі ў зямлю Морыя, і там прынясі яго на цэласпаленне на адной з гор, пра якую я скажу табе». Ну, дык што ж тут насамрэч адбываецца? Гэта праверка веры Абрагама яго адданасці Богу. Дэні, ты, як заўжды, маеш што дадаць. Гэта не пра веру Абрагама, а пра ўладу Бога. Бог кажа: «Ведаеш, які я магутны, я магу змусіць цябе да чаго заўгодна. Да любой дурасці нават забіць роднага сына, бо я ўсё, а ты нішто». Гэрат Дылагант, Крыс Эйверс, Джоэл Гарленд, Джошуа Гартоу, Томі Ногілі, Чак Ардезоун, Роналд Гютман, Гедер Голденгерш, Эйды Майлз, Елізабет Ризер. Тереса Рассел у ролі Ліни Мебіус, Білі Зейн у ролі Кертиса Земфа. Оператор Джим Дено. Композитор Джоэл Даймонд. Здорово, Ешева Бухер. Что? Уставай. Уставай, кажу. Думаешь, ты где? Жид херов. Думаешь, Бога здаволіць, баран заміж цябе? Не! Зрабі ласку. Паглядзі на мяне. Удар мяне. Удар мяне. Удар мяне. Удар мяне, халера. Удар мяне, калі ласка. Жид пархаты.
Аўтар сцэнарыя Генры Бін. Рэжысёр Генры Бін. Больш нельга будзе казаць, што краіна мае адзіны набор ядравых перакананняў. Мы перастанем быць нацыяй у традыцыйным сэнсе, заміж гэтага будзе канфедэрацыя груп інтарэсаў, накшталт сярэднявечных княстваў. І ў той жа час мы ўвальёмся ў безаблічнае мора глобальнага рынку. Кертыс Земф, Нью-Йорк, дзе я вырас у паўднёвым Бостане. Калі малы ішоў вуліцай, кожны ведаў яго імя. Выбяжыць на дарогу якісь стары мік гукне: «Джиммі Дана, ну на ходнік». Потым ён канчае школу, бачыць свайго дзядзьку на газавым заводзе ці брата святара на верфі, яго бяруць пад майстрам. Праз 8 гадоў ён зарабляе $16,5 за гадзіну, у яго 4 дзяцей, ён гуляе ў мяч і... Сёння такі малы ідзе вуліцай. Паўсюль смецце, палова твараў чорная, верф зачынілі. На газавым заводзе нармальнай працы няма, і пасля школы застаецца хіба што пайсці рабіць у Бургер Кінг. Таму ён п'е, ўжывае крэк. Калі ў 23 ён засельваецца на ўласным ганку, яго аплакваюць толькі пара сяброў і мама. Душу гэтай краіны забіваюць. І адзінае, што ўрад можа нам прапанаваць, гэта вольны гандаль, узаемныя фонды і рынак акцый. Простага чалавека менш прыгнятае капітал, чым адсутнасць лідарства, брак супольнасці, культуры і пустата, якую ён не можа запоўніць сам. Таму я фашыст. Гэта адзіны лад, адпаведны нашым патрэбам. А раса? Не час на гэта. Я не згодны. Раса важная ва ўсім, пра што тут гаворка. Духоўнае жыццё — гэта раса, гэта кроў. Без гэтага мы не лепшыя за габрэяў. Што не так з габрэямі, Карла? Сучасны свет — гэта габрэйская пошасць. Што за пошасць? Абстракцыя. Яны апантаны абстракцыяй. А ты што прапануеш? Забіваць габрэяў. Гэта было б катастрафічнай памылкай. Людзі ненавідзяць габрэяў, так? Так было, сёння гэта не важна. Не. За талерантнасцю, якой вучыць тэлевізія, нічога не змянілася. У людзей мурашкі па скуры ад аднаго слова. Гэта нават не нянавісць, гэта... Як калі бачыш пацука на падлозе, ты хочаш раздушыць яго, знішчыць, нават не ведаючы чаму. Гэта фізічная рэакцыя ва ўсіх. Габрэй. А каго ты б забіў? Барбару Стрейзанд, Кісінджера. Не трэба, каб славутасць зацяняла тэму. Якую? На пачатку ніхто не разумее, чаму іх забіваюць. Ты б не заявіў? Я б не сказаў. Пасля пары ахвяраў людзі пачалі б гадаць, шукаць прычыну. І дазнаўшыся, людзі абурацца. Гэта будзе як паўтор Нямецчыны. Хіба не гэта нам трэба? Паўтор Нямецчыны, толькі гэтым разам як мае быць. Калі людзі дазнаюцца, што багатых, паспяховых, разумных габрэяў забіваюць, яны ўсцешацца. Яны нічога не скажуць, нават сабе. Але калі хтосьці скажа гэта ўголас, яны падумаюць: я ж думаў тое самае. І гэта пачне пашырацца, як заўсёды. Людзі так і скажуць. Ты не вучышся, што ты робіш? Кірую пагрузчыкам на складзе Big Boys у Квінзе. Малады чалавек. Ліна Мёбіус. А вы? Дэніел Беллінд. Беллінд? Нямецкая. Вы з FBI, спадар Беллінд, ці з іншых органаў? Якраз хацеў спытаць у вас тое самае.
Што ж, чаго вы сапраўды хочаце, Дэніел? Проста забіваць габрэяў, ці ў вас на думцы штось большае? Кертыс думае, ваша ідэя нас маргіналізуюць. Кертыс, мы і так маргіналы. У гэтым наша прывабнасць. Мы кажам тое, што баяцца казаць іншыя. Каго б вы забілі найперш? Ілью Манзеці. Былы пасол у Францыі, кіроўны партнёр у Дэйман Шварцшильд. Гэта інвестыцыйны банк. Ён габрэй, Манзеці? Цалкам. Бацькі прыехалі з Балгарыі, калі яму было 11. Як бы ты гэта зрабіў? Трэба вывучыць яго завядзёнкі і ахову, але ў ідэале на вуліцы Нью-Йорку апоўдні з аўтаматычнай зброяй без глушыльніка. Чаму без глушыльніка? Бо гэта мусіць быць падзея. Чаму б табе не наведаць нас за горадам? У нас ёсць дом, табе можа быць цікава. Запрасі сяброў, калі хочаш. Ён нагадвае мне Карла, калі мы пазнаёміліся. Я думаў, мы дамовіліся. Антысемітызм якраз тое, што мы спрабуем адкінуць. Забіць Манзеці. Ты бачыў, як яго слухалі? Вядома, ў гэтым пакоі, дзе людзі не саромеюцца называць сябе нацыя. Гэта рамантычны рух, Кертыс, ад пачатку. Слухай, мне пляваць на габрэяў, але ў гэтым ёсць сіла. Тысячагадовы райх не пратрываў у 10 гадоў. Ты праўда хочаш пайсці гэтым шляхам у Амерыцы? Парадак і дысцыпліна не моцны бок гэтай нацыі. Ён вельмі кемны. Добры прамоўца. Дык што з ім рабіць? Запрасі сяброў? Мы яму не сябры. Дэні, ты ўжо трахнуў дзеўку? Я ўпадабаў яе маці. Маці? Гэта была яе маці? Иди нахер! Звалите нахер с дороги! Нигеры херовы! Валите у Руанду заражать одно одного снидом! Ходи сюда, говнюк! Табе тут даспадобы? Ты чытаў «Майн кампф»? Найлепшыя ідэі Гітлера з'явіліся ў турме. Дэніел Беллинд. Эй, заткніся! Я нікуды не пайду без іх. Можна заплаціць карткай? Ціха, не хачу збудзіць маму. І словы трушчыліся ў маім роце, як спрахлыя грыбы. Тут шмат на гішпанскай. Так, моя бабуля з Аргентыны. Бацькава сям'я пераехала падчас вайны. Дзе твой бацька цяпер? У псіхіятрычнай лякарні. Ён быў нацы? Не ведаю. Мы не гаворым пра гэта. Не думаю, што яго цікавіць усё гэта. Цяпер. А што цікавіць? Самагубства. Думаеш, людзі забіваюць сябе ад шчасця? Ды ну, навошта, калі яны шчаслівыя? Ты не такі, як іншыя, так? Як твае сябры. Так, не такі. У прынцыпе, не такі.
Зрабі мне балюча. Давай. Зрабі мне балюча. Не так моцна. Уставай. Табе трэба ісці. Што? Кертис, приняси газету. Questa vita non ha senso. È impossibile. Козёл. Questa vita. Questa vita. Questa vita. Questa vita. Дзе ты яго бачыў апошні раз, тата? Успомні. Сядзі, сядзі. І прынясі яго на цэласпаленне на гары, што я пакажу табе. Ну, што ж тут насамрэч адбываецца? Шлюмо? Гэта праверка веры Абрагама і яго адданасці Богу. Ісаак быў не адзіны сын, Ізмаіл таксама быў яго сын. Адзін, якога ён любіў. А забіваюць толькі каго любяць. Дэні, ты як заўжды маеш што дадаць? Гэта не пра веру Абрагама, а пра ўладу Бога. Бог кажа, ведаеш, які я магутны. Я магу змусіць цябе да чаго заўгодна, да любой дурасці нават забіць роднага сына, бо я ўсё. А ты нішто. Ладно, Дэні, але калі Хашэм усё, мы нішто, як можам мы судзіць яго дзеянні? Бог нібыта даў нам свабоду волі і розум. Пра што ты? Бог не даў Абрагаму забіць Ісаака, ён паслаў яму ягня, каб не давялося. А я думаю, што гэта хлусня. Ты думаеш, на падставе чаго? Ёсць мідраш, які даводзіць гэта. Мой бацька чытаў у кніжцы Шалома Шпігеля, што Ісаак памёр і адрадзіўся. Ніхто не вызнае гэты мідраш. Я вызнаю. Але, дапусцім, Бог паслаў ягня, і што? Калі Абрагам узняў нож, ён ужо забіў яго ў сваім сэрцы. Ён не мог забыць гэтага, як і Ісаак. Ён траўмаваны ўсю рэшту жыцця, ён поц. Дэні, сачы за мовай. Я думаю, усе габрэі. Дэні? Я стукала, ты не адказваў. Што ты робіш? Зайшоў тое-сёе ўзяць на 5 хвілін. Ён памрэ. Лекаў не прымае. Есць малочныя прадукты. Мабыць, нават курыць, калі мяне няма. Я прасіла яго пераехаць да нас, Алекс прапанаваў, але ён не хоча быць клопатам. Як бы ён тады жаліўся на самоту. Навошта пазбаўляць яго асалоды? Божа, Дэні, як ты можаш гэта насіць? Лінда, не пачынай. Ты ведаеш, што гэта для твайго народу? Яны не мой народ. Так, скажы Гітлеру. Ён вырашае. Гітлер цяпер галоўны рабін. Чаму? 50 прычын. І калі б ты ўсе іх ведала, знайшліся б яшчэ 50. Ты іх ведаеш?
Я зрабіла макарону на абед. Можаш паесці з ім, калі хочаш. Я не магу, мушу ісці. Можаш разагрэць і паесці з ім. Сёння пятніца. І што з таго? Тора кажа, нельга паліць агонь у шабат, бо гэта праца. Але калі ток ідзе па правадах штосекунду, а я выключальнікам паварочваю яго сюды, а не туды, хіба гэта паліць агонь? Ці даюць куры малако? Дакладна. Хто гэта? Гэта Дэніс Ліры. Пацешны? Не як дзядзька Міч. Той быў пацешны. Алло, Дэніел Беллинд? Гэта Гай Дэнілсон. Я рэпарцёр, я пішу пра ультраправых пасля Аклагомы. Рэпарцёр чаго? Rolling Stone, Esquire, New York Times. Я пішу для розных выданняў. New York Times? Так, і я чуў у вас шмат цікавых ідэяў, і я б хацеў... Хто вам сказаў? Гэта не так? Не. Так, гэта праўда. Дзе вы ўзялі гэты нумар? Дэні? Я Гай Дэнілсон. Ты? Ты інакш выглядаў на сходзе. Ну, ведаеш. Тым вечарам ты сказаў, што сучасны свет — габрэйская пошасць. Можаш трохі расказаць пра гэта? Наш рух, расавы рух, мы лічым, што ёсць іерархія расаў. Белыя наверсе, чорныя ўнізе, азіяты, арабы, лацінасы недзе паміж. Чаму ты пішаш? У цябе ж дыктафон. Дапамагай засяродзіцца. Дэні, што наконт габрэяў? Габрэі, юдаізм — гэта як хвароба. Чаму юдаізм хвароба? Возьмем сексуальнасць. Сексуальнасць? Так, у сэнсе. Ты трахаў габрэйку? Што? Трахаў габрэйку? Так, то бок я сустракаўся з габрэйкай. Вось, што ты заўважыў? У сэнсе. Габрэйкі любяць браць у рот. Так? Мабыць, не ведаю, гэта так? А габрэі любяць даваць у рот. Усе гэта любяць. Так, гэта вельмі прыемна, але габрэі гэтым апантаныя. Сказаць, чаму? Так, чаму? Бо ў габрэя жаноцкая сутнасць. Жаноцкая. Так, сапраўдныя мужчыны, белыя хрысціяне, жанчыну трахаюць чэлесам, а габрэй не любіць устаўляць і штурхаць. Ён не можа сцвердзіцца такім чынам, таму яму трэба збачэнства. Аральны секс — гэта збачэнства, ты ж ведаеш? Так. Таму жанчына, якая была з габрэем, прапала. Яна больш не захоча быць з нармальным партнёрам. Значыць, габрэй лепшы каханак. Ён не лепшы, я не тое сказаў. Я сказаў, ён дае асалоду. Гэта ў прынцыпе слабасць. Ладно, дык справа не ў тым, што габрэі кантралююць меды, банкі, а што яны сексуальна разбэшчаныя. Вядома, яны кантралююць меды і банкі. Інвестыцыйныя, некамерцыйныя, але рэч у тым, што яны нясуць туды тыя ж прынцыпы, якія выяўляюць у сексуальнасці. Яны падрываюць традыцыйны лад жыцця, пазбаўляюць грамадства каранёў. Яны вырываюць карані. Сапраўдны народ бярэ свой дух ад зямлі, сонца, мора, ад глебы. Так людзі ведаюць, хто яны, але габрэі ніколі не мелі зямлі. У іх ёсць Ізраіль? Гэта не габрэі. Вядома, габрэі. Паглядзі на Ізраіль.
Гэта прынцыпова свецкае грамадства. Ім больш не трэба юдаізм, бо ў іх ёсць глеба. Сапраўдны габрэй-вандроўнік, намад. Ён не мае каранёў і прыхільнасцяў, таму ён усё універсалізуе. Ён не можа забіць цвік ці ўзараць поле. Ўсё, што ён можа, купі-прадай, укладаць капітал, маніпуляваць рынкамі, гэта ўсё ментальнае. Ён бярэ жыццё народу укаранёнага ў глебе і замяняе яго ў касмапалітычную культуру, угрунтаваную на кніжках, лічбах і ідэях, і ў гэтым ягоная сіла. Вазьмі найвялікшыя габрэйскія розумы Маркс, Фройд, Айнштайн. Што яны нам далі? Камунізм, інфантыльную сексуальнасць і атамную бомбу. Усяго за 3 стагоддзі, што ім спатрэбіліся, каб вылезці з гета Еўропы, яны вырвалі нас са свету парадку і розуму, кінулі ў хаос класавай барацьбы і рацыянальных поцягаў адноснасці ў свет, дзе пад пытаннем нават існавання матэрыі і сэнсу. Чаму? Бо гэта глыбокі імпульс габрэйскай душы распускаць тканіну жыцця, пакуль не застанецца толькі нітка. Ім трэба толькі пустата, пустата без канца. Ого, Дэні, гэта цудоўна, ты неверагодна выразны. Але адна рэч. Як ты можаш ва ўсё гэта верыць, калі ты сам габрэй? Прабач? Ты знаёмы з рабі Стэнлі Надельманам? Ён быў у кангрэгацыі Агеў Цадек. Хто? Адкуль мне яго знаць? Ён сказаў, ты прайшоў там бар-міцву ў сакавіку 88-га. Ён сказаў, ты паверыў? І ты называеш сябе рэпарцёрам? Добра, ты кажаш, гэта няпраўда. Я выглядаю як габрэй, паглядзі. Ты праходзіў бар-міцву дзе-небудзь? Ты хоць разумееш, на каго залупаешся? Не. На каго я залупаюся? Не. Што не? Ідзі нахер. Навошта Нейдлмену хлусіць? Каб зняславіць мяне. Я ведаю, хто яны. Я ж табе патлумачыў, Гай. Яны могуць казаць і рабіць што заўгодна, гэта ўсё байкі. Ты напішаш гэта ў сваёй газеце? Чаму я не павінен? Бо гэта паклёп, бо гэта грубая нядбайнасць, бо я засуджу вашу габрэйскую газету, вось чаму. То бок ты адмаўляеш, што ён сказаў праўду, так ці не? Ясна, супакойся. Гэй, паглядзі на мяне, Гай. Цяпер нават зірнуць на мяне не можаш. Прашу, не трэба. Напішаш гэта ў Нью-Йорк Таймс, Гай. І я заб'ю сябе. Аві, папрасі рабі Спрынгера прыйсці і забраць Дэні з майго ўроку. Дэні. Дэніел Беллинд, вярніся. Гэта тут? Я думаў, тут будуць людзі. Пайду пагляджу. Здароў, мы з Нью-Йорку. Кертыс Зэмф нас запрасіў. Хто? Я не знаю Кертыса. Дык што ў вас тут, гурток ананістаў? Так, хочаш далучыцца? Добра выглядаеш. Я падаю. Уит? Биллингс. Карлтон. Дэні. Вітаю. Гаўнюк. Вітаю, урод. Эй, пацалуй мяне.
Ты не ў Нью-Йорку. Уставай! Уставай! Который быў ягоны пакой? Той дамок унізе. Глядзі, калі б Гітлер у 39-м знішчыў каралеўскія ВПС, што было лёгка, ён бы ўзяў Англію. Тады ЗША не мелі б нават плацдарму для ўварвання, але ж не, ён усё прасраў на цывільныя аб'екты, як потым на расійскім фронце. Сталінград? Гетысбург. Мы воюем з тэхнікай першай сусветнай, крывавая лазня. Даўно трэба было даць лупня таму хлопцу, ён херава жывёла. Ужо не. Трэба было даць. Так, як быццам я так магу. Памры, гаўнюк. Хлопцы, ведаеце штосьці пра выбухоўку? Чорт, так. Добра. Памятай, ты кіруеш зброяй. Не зброя табой. Расслабся, глыбока ўдыхні, на выдыху спусці курок. Добра, яшчэ. У каго ты цэліўся? У бацьку. Паглядзі на яго. Здароў, Дрейк. Файная стральба. Вяртанне вязня. Дэні, налі сабе выпіць, я зараз прыйду. Ты са мной не размаўляеш? Калі мы ўбачымся? Ніколі. Я мушу наведаць бацьку. Я прыйду ў твой пакой ноччу. Не. Прыйду, хочаш ты ці не. Карла? Ладно. О 12:00. Але не праз дом пачуюць. Праз дах ганку. Акно будзе адчыненае.
Дэнни, я зайшоў развітацца, еду ў Бостон навяртаць левых. А дзе спадарыня Мёбіус і Карла? Паехала гадзіну таму. Калі ты паедзеш у горад? Мо праз тыдзень. Хачу яшчэ тое-сёе тут зрабіць. Што? Зрабіць уражанне. Скейтары. Файная дошка, малы. Мне мазок з сабой. Рыбу па-гойску. Шыкоўная прычоска. Хто цябе стрыжэ? А што Дрейку? Яму афіцыянта. Гатовы замовіць? Вядома. Можна мне сэндвіч з сырам і шынкай? Мы не падаем шынкі, мы не падаем сыру. Вы падаеце хлеб. А што вы падаеце? На гэта ў нас ёсць меню. Можна мне ростбіф з сырам? Мы не падаем сыру. Што не так з сырам? Гэта кашэрны рэстаран, мы не падаем мяса з малаком. А кураціну? Кураціна мяса. У Бібліі гаворыцца, не гатуй дзіцяці ў малацэ маці, але куры не даюць малака. Калі вы так хочаце сыру, побач ёсць піцэрыя, можаце пайсці туды. Файна, але гэта глупства. Скажы, што глупства. Ты даіў курыцу? Не, не скажу, што глупства. Курыцу з яйкамі можна, з малаком не. Чаму? Стыў. Можа, Стыў ведае. Здароў, Стыў. Стыві, сюды, ты нам патлумачыш. У Стыві дубінка. Не, спытаем яго. Даражэнькі. У вас праблема? Вядома, гаўнюк. Мы не разумеем, чаму курыцу з малаком нельга. Незразумела. Рэлігія непразразумелая. Яна пра неспасцігальнае, Стыві, не пра ідыятызм. Ідзі нахер. Ідзі нахер. Гэта ўсё тлумачыць, цяпер мы разумеем. Не тыцкай сваім пальцам яму ў твар, гаўнюк. Добра, проста ідзіце адсюль. Гэта мая ядальня. Што ж, падобна бойку ўшчалі абодва бакі, таму я дам вам выбар. Можаце адседзець 30 дзён у турме, ці можаце прайсці групавыя заняткі з асобамі, чый досвед адрозніваецца ад вашага. Калі я адмовілася заняцца з ім сэксам, наглядчык загадаў застрэліць маю сястру Эстэр у мяне на вачах. Усе палічылі, што гэта мая віна. Таму пасля, вядома, я рабіла ўсё, чаго ён хацеў. Хто б хацеў яе трахнуць? Яшчэ адна такая заўвага, і я вярну справу ў суд на перагляд. Сядзь, калі ласка. Ён быў свіння накшталт цябе, мабыць, у яго не было густу. Дзякуй, спадарыня Фрэнкел. Ён баяўся далей хаваць нас на ферме, але згадзіўся завесці нас у больш аддаленае месца. Але у дарозе нас спыніў патруль. Калі салдаты знайшлі нас у сені, адзін з іх хацеў узяць сына з маіх рук. Ён заплакаў, я трымаў яго. Не таму, што не даваў салдату, проста каб сын ведаў, што я тут. Але сяржант раз'юшыўся. І ён утыкнуў штык у грудзі майго сына і узняў яго на штыку. Майму сыну было 3 гады. Ён трымаў яго так, каб кроў, што бруіла з яго, лілася мне на твар. Салдаты смяяліся. Калі кроў спынілася, сяржант зняў майго сына са штыка і сказаў:
Вось. Цяпер забірай яго. А вы што зрабілі? Што ты хочаш сказаць? Што вы рабілі, калі сяржант забіваў вашага сына? Што ён мог зрабіць? Што ён мог зрабіць? Сяржант забіваў ягонага сына. Што ён мог зрабіць? Ён мог скочыць на яго, выдушыць яму вочы, схапіць яго штык і... Яго б застрэлілі, ён быў бы мёртвы праз секунду. Хто ты, каб судзіць? Быў бы мёртвы, і што? Цяпер ён горш за мёртвага, кавалак гаўна. Так, усё, вяртаемся ў суд. Што ён, па-вашаму, меў зрабіць? Дэні, не слухай яго, гэта ўсё гаўно. Што гаўно? Так званы галакост, яго не было. О, прашу. Гэта праўда, Дэні. Ніякіх 6 мільёнаў, максімум 200 тысяч габрэяў памерла ў лагерах. Большасць ад хваробаў. Смеху варта. Вы бачылі лічбы дэпартацый? Нацы самі вялі ўлік. Биллінгс, калі Гітлер не забіў 6 мільёнаў габрэяў, то які ён герой? Ён меў лагеры па ўсёй Еўропе і здолеў прыбраць усяго 200 тысяч? Ды ён поц! Гітлер быў не поц. Гітлер быў сапраўдны. Бог стварыў яго, каб пакараць габрэяў за забыццё Торы. Богам прашу, хай мне тут. Памятай, з кім ты гаворыш. Гэта вы, поцы. Вы малыя пішэры, што толькі марыць пра нянавісць і забойствы. А ты думаеш, што б ты зрабіў, калі б быў там? Не тое, што ён. Стаяць і глядзець? Адкуль ты ведаеш? Ты ніколі не быў у такіх выпрабаваннях. У гэтай багатай, бяспечнай, дурной краіне так лёгка ўяўляць сябе героем. Але ты не ведаеш, як там было. Уявіць сабе не можаш. Па ўсёй Еўропе ўсё было зроблена так, каб зламаць волю. Мільёны былі ў лагерах, шмат хто мацнейшы, смялейшы за цябе. Яны нічога не зрабілі, як і ты нічога б не зрабіў. Куды ты? Нам няма чаго ў іх вучыцца. Ім варта вучыцца ў нас. І чаго ў вас варта вучыцца, Дэніел? Забіваць ворагаў. Што я табе пакажу? Што гэта? Чорны порах, дэтанатары, ацынкаваная трубка. Досыць, каб узарваць кучу людзей. Добра. Эй, Дэні! Шорт! Дзе святло? Сыдзі з маёй нагі. Ідзі нахер. Я знайшоў. Габрэйскі свет! Я адкрыты, кідай. Эй, сюды, давай мне. Заткніся. Ідзі нахер. Што? Нічога. Дзе яна? Здымем адну з тых панеляў, паставім пад бэлькай. Толькі паглядзі. Што вы там робіце? Гэй, пастаў на месца. Пакажы. Пастаў на месца. Толькі паглядзіце на гэта. Гэта ж як скарб. Калі б я быў лясным каралём. Усё паставіў.
Паставіў, тады сыходзім. Толькі паглядзіце на гэту трасцу, халера. Во дзіва. Яны чытаюць справа налева, як нейкія казюркі. Гэта атрамант? Гэта кроў? Не, соевы соус. Дэні, ты ў парадку? Соевы соус? Файная каліграфія. Гэта вогненны алфавіт. Яны лічаць гэта слова Бога, запісанае агнём. Адкуль ты ўсё гэта ведаеш? Чаму ты не ведаеш? Як ты іх ненавідзіш, калі нічога пра іх не ведаеш? Ідзі нахер, я ненавіжу габрэяў, як і ты. Праўда? Што такое шатнес? Цыцыс. Што? Тфілін. Якая розніца? Калі сапраўды ненавідзіш штосьці, вывучы гэта, каб ведаць, чаму. Айхман вывучаў Тору, Талмуд, Мішну, ён ненавідзеў габрэяў. Хто такі Айхман? Хто Айхман? Айхман узначальваў габрэйскі аддзел гестапа, дэпартаваў людзей у лагеры. Гэй, не чапай. Не чапай літар. Чаму? Таму. Гаўнюк. Бачыў у пошуках страчанага каўчэгу. Што? Там быў каўчэг. Там была Тора. Яны яе ўзялі, і ў іх твары паплавіліся. Гэта кіно, дурань. Ну давай, крані літары. Крані літары. Дай гляну, дай гляну. Давай, крані іх. Гэй. Гэй. Як табе гэта? Нахер іх. Нахер. Ідзі нахер. Хадзем. Ладно, трэба валіць адсюль. Гэй, ідзем. Зараз мы даведаемся, што адбылося. Чорт, хлопцы, гэта яно. Вітаю, я Сінді Померанц. Хлопцы, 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 сюды, гэта пра нас. Спадар Рабін, як гэтае здарэнне адбілася на бажніцы? Падобна батарэі ў таймеры села дакладна за 13 хвілін перад тым, як ён меў спрацаваць. Можна сказаць, што Бог зноў умяшаўся, каб уратаваць габрэяў. Сінді, як вядома, 13 містычная лічба ў юдаізме. Мы верым, што Бог мае 13 атрыбутаў, з якіх найвышэйшы Эйн Соф, што значыць без канца ці пустка без канца. Пустка без канца. Цікава. Гэта найчысцейшая форма духу. Бляха. Дзякую. Уключыце мульцікі. Я Сінді Померанц, навіны 8 каналу, і я стаю перад бажніцай Ахават Тора.
Vizod Hatara. Vizod Hatara. Дэнни? What? Что? Телефон. Алло. Здароў, Дэніел Беллінд, як маешся? Хто гэта? Гай Дэнілсон? Што з тваім артыкулам? Не знайшоў рэдактара, каб паставіць, але, пэўна, знайду цяпер пасля бомбы ў сінагозе. Гэта ж быў ты, так, Дэнні? Гэй! Хочаш забіць габрэя? Гэта там. Ільёў Манзеці, чацвер 11 жніўня, кангрэгацыя «Сыны Ізраіля». Спынімся за рогам і пройдзем назад. Воплескі. Пэўна, скончылі. Кладзіце на жывот, упор на локці. Чаму я? Бо ты хочаш забіць габрэя, а я ўжо забіваў. Праўда? Каго ты забіў? 4. Але не такіх важных. Як ты пазнаў, што яны габрэі? Я ведаю. Як? Я быў габрэем у мінулым жыцці. Дзякуй вялікі, што прыйшлі. Вось яны. Дзякуй яшчэ раз. Страляй у галаву. Заўжды страляй габрэю ў галаву. Я дрэнны стралок. Проста трымай яго ў скрыжаванні. Цяпер. Спускай курок паволі. Зрабі гэта. Чорт! Ты наўмысна спудлаваў. Не, я трымаў яго ў скрыжаванні, проста я дрэнны стралок. Што гэта? Што? Чортаў жыт, я ведаў! Халера! Усе габрэі былі запалоханыя тым, што здарылася на гары Морыя, і мы дагэтуль жывем у страху. Страх Божы – пачатак мудрасці. Страх Божы змушае баяцца ўсяго. Габрэі толькі ўмеюць баяцца і быць ахвярамі. Ты ўвогуле верыш у Бога? Я адзіны, хто сапраўды верыць. Я бачу яго як ёсць, гэта апантаны ўлада і вар'ят, і мы павінны яму пакланяцца, Ніколі. Аві, папрасі рабі Спрынгера прыйсці забраць Дэнні з майго ўроку. А ты? Калі б ты сышоў з Егіпту, ты б загінуў у пустыні, як тыя, што пакланіліся залатому цяляці. Дык хай ён знішчыць мяне. Хай гэты самазадаволены буян мяне заб'е. Давай. Дэнні. Дэніел Беллінд. Вярніся. Як маешся? Нормально. Мы хацелі б з табой нешта абмеркаваць. Усё добра? Так. Мы хочам заснаваць легальны, інтэлектуальна сур'ёзны фашысцкі рух. Мы хочам навесці масты да розных палітычных сілаў, групаў, кшталту соцыябіялогія, зямля найперш, праекты геном, рабіць лекцыі, запрашаць чорных, габрэяў, лібералаў, Чомскі, Стэнлі Крауч. Ведаеце, я ўсё жыццё такога чакаў. Мы б хацелі, каб ты нам памагаў.
Прамовы, семінары, збор сродкаў. Збор сродкаў? Нам трэба хтосьці разумны. А што з сінагогамі, манзеці і так далей? Нам трэба інтэлектуалы, у нас хапае граміл. Я не інтэлектуал. Я чытаю, але збор сродкаў гэта... Дэні, мы хочам, каб ты размаўляў з людзьмі. Ты ж можаш гэта? Вядома, магу. Маеш прыстойны гарнітур? Мы купім. Давядзем яго да ладу, набудзем мабільны. Усё іншае, што трэба. Дзе ты гэта ўзяў? Дзе я ўзяў што? Што ты робіш? Дзе ты гэта ўзяў? Скраў з сінагогі. Ты ўмееш гэта чытаць? Надзень штось, нельга сядзець перад ёй голай. Чаму? Бо гэта Божае слово, і яно святое, а цела не. Глупства. Так, глупства, адзенься. Габрэі любяць раздзяляць рэчы. Святое ад свецкага, мяса ад малака, воўну ад палатна, суботу ад будняў. Габрэі ад паганцаў, нібы каліва аднаго цалкам забрудзіць другое. А хто забрудзіцца? Габрэі ці паганцы? Добрае пытанне. Чаму няма знакаў прыпынку? Іх прыдумалі пазней, і габрэям яны не трэба, бо яны ўсё ведаюць на памяць. Кожнае слово і літару. А ты ведаеш так? На памяць. Не? Але можаш чытаць на іўрыце? А табе што? Бо я хачу ведаць. Што гэта за слова? Не кранай. Што ён сказаў? ויאמר אדוני אל אברהם, לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך על הארץ אשר אראך. Што гэта значыць? І Бог сказаў Абраму: «Пакінь зямлю сваю, месца, дзе ты нарадзіўся, дом бацькоў тваіх, і ідзі ў новую зямлю, месца, што я пакажу табе». Я хачу, каб ты мяне навучыў. Навошта? Ведай свайго ворага. Бо гэта асноўны тэкст заходняй культуры, і я хачу чытаць яго ў арыгінале, ясна? Гэта вельмі складана, трэба гады, каб навучыцца. Я здольная да моваў. Добра. Можаш узяць паперу і асадку там.
алеф. Як малая свастыка. Яна не чытаецца, пазначае галосны. Тут няма галосных, толькі кропкі пад літарамі. Я дам табе хумаш. Бет. Бет, Гімел. гімел, Далет. далет, Гей. гей. Чаму ты тут, а не з Кертысам? Не кажы, што дзеля бясплатнага уроку габрэйскай. Лепшы секс. Нягледзячы на яго вялізны чэлес, Затое з табой трагічнае вымярэнне. хто з вас лічыць сябе антысемітам? Добра. Тэрмін трохі недакладны, бо габрэі толькі тэхнічна адзін з семіцкіх народаў. Але для нашых мэтаў прымем, што антысеміт той, хто ненавідзіць ці проста супраць габрэяў. Чаму мы іх ненавідзім? Спытаю так. Ненавідзім, бо яны лезуць, дзе ім не месца? Ці таму, што яны адасабляюцца ад усіх? Таму, што ў іх шмат грошай, ці яны імі выхваляюцца? Бо яны бальшавікі ці капіталісты? Бо ў іх найвышэйшае IQ ці найбольш актыўнае сэксуальнае жыццё? Сказаць, чаму мы іх ненавідзім насамрэч? Бо мы іх ненавідзім, бо яны існуюць. Бо гэта аксіёма цывілізацыі, як мужчына прагне жанчыны, любіць сваіх дзяцей, баіцца смерці, так ён ненавідзіць габрэяў, без прычыны. Калі б яна была, якісь хітры жыд паспрабаваў бы давесці, што мы памыляемся, што толькі ўзмацніла б нашу нянавісць. Насамрэч усе прычыны ў трох простых літарах Ж, И, Д. Жыд. Кажы хоць мільён раз, гэтае слова ніколі не траціць значэнне. Жыд, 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 жыд. Я дам вашай групе 1000. Вы далі 50 000 на студэнцкі часопіс. Тады была магчымасць, цяпер не. Мне здаецца, цяпер шмат магчымасцяў. Я чытаў ваш тэкст. Вельмі разумна і вельмі няслушна. У чым? Забудзьце пра габрэяў, гэта ўжо не працуе. Ёсць толькі рынак, і яму пляваць, хто ты. Людзям трэба вартасці і перакананні. Не, разумным не трэба. Слухайце, я дам 5000, калі вы пацвердзіце ваш беспадаткавы статус. Але як зваліцеся з гэтага каня, заходзьце. Я пакажу вам, як зарабіць шмат грошай. Мяне не цікавяць грошы. Зацікавяць? Вы габрэй. Можа, самі не ведаеце, але вы габрэй. Можа, мы ўсе цяпер габрэі. Якая розніца? А дзе Дрейк? Не з'яўляўся? Не, гэта дзіўна, ніхто яго не бачыў. Слухай, Дэнні, гэта будзе зусім іншая прылада. Глупства. Уяўляеш, як выглядаў перад Кертысам і Лінай? Так, прабач, больш такога не будзе. Я ўзяў на вюткі таймер і запасную батарэю. Час забіць трохі габрэяў. Я толькі пра гэта і гавару, цяпер гэта здарыцца. Пэўна? Табе пора.
Можна ў шабат узяць слухаўку, калі тэлефон доўга звоніць? Не, можа, хтось памыліўся, але калі гэта можа быць сваяк, якому трэба дапамога, скіньце слухаўку локцем і паслухайце, хто гаворыць. Калі забаронена? Талмуд вучыць нас. Можна абіраць апельсіны ў шабат? Так, але тады з'есці іх адразу. Можна разарваць пакет, каб з'есці ежу з яго. Дэні? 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 Здароў! Я Стюарт. Шенбаум. Шлёмо. Шлёмо. Дэні, божа. Гады ў рады. Як маешся, што робіш? Я цудоўна вучуся на рабіна ў семінарыі. У семінарыі. А ты як? Што робіш? Штосьці дзіўнае, пэўна? Не, гэта такі андэрграунд. Нешта мастацкае? Не. Прыватны бізнес. Памятаеш Мір'ям? Так. Здарова. Здароў. Яна ў Еле на юрыдычным, практыка ў пракуратуры. Пабярэмся ўвесну ў Іерусаліме. Цудоўна. Можа, Дэні зойдзе на міньян на Рош Хашана? Добрая ідэя, мы молімся з групай у семінарыі. Угадай, хто будзе? Аві! Паспрачайцеся, як даўней. Дэні з Аві спрачаліся пра ўсё. Талмуд, Тору, палітыку, дзяўчат. Заўжды канчалася бойкай. Памятаю. Я заўжды перамагаў. У спрэчках так. Вось, я запісаў адрас. Прыходзь, будзе цікава. Так. Моя краіна святая, прыўкрасная зямля свабоды, табе пяю я. Taase. Lacha peso vachal tamuna. Не рабі выявы Бога, ані мужчыны ці жанчыны, ані нічога падобнага да чагосьці, бо ён не падобны да нічога. Нельга не толькі ўбачыць ці пачуць яго, нават думаць пра яго. Дык якая ўвогуле розніца, ці ёсць ён, ці яго няма? Няма розніцы. Хрысціянства дурное, але там прынамсі ёсць у што верыць. Ці не верыць. У юдаізме нічога няма. Нічога апроч пустаты. Юдаізм не зусім вера, хутчэй збор правіл. Выконваць шабат, запальваць свечкі, наведваць хворых. І прыйдзе вера? Нічога не прыйдзе. Бо ты так робіш не таму, што гэта слушна і не каб збавіцца, бо ніхто не збавіцца. Ты робіш так, бо Тора так кажа, і ты падпарадкоўваешся. Херня, далі Бог. Не брыдкаслоў перад ёй. Чаму я мушу падпарадкоўвацца? Не мусіш. Думаеш, я мушу, бо прычыны няма? Думаю, ты не мусіш. У юдаізме нават не патрэбны Бог. Ёсць Тора, і яна твой хераў Бог. Кніга закрытая. А твоя габрэйская неблагая. Я ж казала, што здольная. А яшчэ табе няма што рабіць увесь дзень. Я навучылася хутчэй і лепш за цябе? Можа, я разумнейшая. Гэта смешна? Думаеш, толькі габрэі разумныя? Думаеш, я габрэй? Ты толькі пра іх і гаворыш. Габрэі, габрэі, габрэі. Так шмат пра гэта гавораць толькі габрэі? Нацыі ўвесь час пра гэта гавораць. Так? Сапраўдныя. Гітлер і Гёбельс няспынна пра гэта казалі.
Дык ты стаў нацый, каб можна было няспынна гаварыць пра габрэяў? Хочаш у зуб? Давай. Давай запалім свечкі ў пятніцу і прамовім кадыш. Кадыш, молитва по померлых. Кідыш. Прамовім кідыш. Запалім свечкі. Давай. Паголім мне галаву, трахнемся праз прасціну, усё як мае быць. Проста паспрабуем. І сказаў яму Абрагаме, ён сказаў: вось я, Бог сказаў: возьмі сына твайго, адзінага твайго, якога ты любіш, Ісаака, і ідзі ў зямлю Морыя. Ён не адзіны сын, адзіны, якога ён любіць. Забіваюць толькі каго любяць. Што ты тут робіш? Я чуў, ты антысеміт? Калі вы пасталееце? Ён скінгед. Гэта проста стыль, аві ёсць скіны антырасісты. Павер, Дэні фашыст. Ты фашыст? Дэні, так? Ён думае, габрэй уломкі. Што значыць фашыст? Я сказаў, ён габрэй-нацыст заўжды быў. А аві нацый-сіяніст. Сіяністы не нацысты. Яны расісты, мілітарысты і дзейнічаюць як штурмавікі на тэрыторыях. Ты іх ненавідзіш, бо яны ўломкі ці бо яны штурмавікі? У іх няма лагераў смерці. У іх былі Сабра і Шатыля. Ці проста ненавідзіш? Там ліванцы забівалі ліванцаў, ізраільцы не ведалі. Яны ведалі пра лагеры. Шарон падбухторыў фалангістаў да забойства. Гэта невядома, няма доказаў. Ты чытаў «Нью-Йорк Таймс»? Там была вайна, людзі гінулі. Чаму ад габрэяў заўжды патрабуюць большага, чым ад іншых? Бо мы абраны народ, так, Дэніел, так? Пачытайце ранніх еўрапейскіх сіяністаў. Яны дакладна такія ж, як Гёбельс. Такія ж, як ты. Нацы рабілі ўсё, што казаў Гітлер. Вы робіце ўсё, што кажа Тора ці Рабі. Такая ж рабская ментальнасць. Хопіць. Тут не месца. Не ў шуле, не ў шуле. Чаму ты прыйшоў дзеля мяне? Вывучаць Тору. Ты ж ненавідзіш Тору. Але мне цікава яе вывучаць. Выкрываць хлусню і збачэнствы. Ведаеш жарт пра габрэя на бязлюдным востраве. Калі яго знайшлі, ён збудаваў 2 сінагогі. Пытаюць, навошта табе 2 сінагогі? Ён кажа: адна, каб маліцца, другая, каб нагі маёй там ніколі не было. Ты молішся ў той, куды не нагой. І наадварот. Я прыйшла. Раскажы пра Ліну Мёбіус. Адкуль ты ведаеш пра Ліну? Я працую ў пракуратуры. На тых сходах палова людзей інфарматары. Той хлопец Таймс? Каторы? І он там не адзін? Хрэнь. Будь асцярожны. Палова правых грошай Нью-Йорку сёння тут. Яны прыйшлі ўбачыць цябе. Уразіш іх, пакажаш, на што ты здатны, і заўтра наш рух пойдзе ў гору. І праз паўгода мы будзем на першай бачыне «Нью-Йорк Таймс». Гэта ён? Shema Israel, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Хтосьці ведае, што гэта? Габрэйская малітва. Габрэйская малітва. Чаму я пачаў з габрэйскай малітвы? Бо ты габрэй. Гэта можа быць прычынай. А яшчэ? Спытаю так. Хто хоча знішчыць габрэяў? Хто хоча змалоць іх косці ў пыл? А хто хоча, каб яны зноў паўсталі? Яшчэ больш заможныя, паспяховыя, магутныя і разумныя, чым даўней. Ведаеце, што мы мусім рабіць? Мы мусім любіць іх.
Што? Ён сказаў любіць габрэяў? Strange, I know. Гэта дзіўна, так. But with these Але з people, габрэямі ўсё няпроста. the Jew says he Габрэй wants кажа, to што be left хоча alone, толькі, каб study яго не Torah, чапалі, вывучаць сваю Тору, паціху рабіць бізнес, распуснічаць са сваёй разбэшчанай жонкай, але гэта няправда. Ён хоча быць зненавіджаным. Ён прагне нашай пагарды. Ён чапляецца за яе, нібыта гэта сама яго сутнасць. Калі б Гітлера не было, габрэі прыдумалі б яго. For without such hatred, Бо без гэтай нянавісці так званы абраны народ знік бы з зямлі. and this reveals a terrible Гэта жахлівая праўда і наша галоўная цяжкасць як нацыстаў. the Jews are treated. Чым горш мы робім габрэям, тым мацнейшыя яны робяцца. Егіпецкае рабства зрабіла іх нацыяй, пагромы іх загартавалі, Аўшвіц спарадзіў дзяржаву Ізраіль. Suffering, it seems, is the very Падобна crucible пакуты of their горан being. іх духу. Дык калі габрэі, як сказаў адзін з іх, не прымаюць адказу «так», For an answer, скажам ім let us «так». say yes to them. If they thrive Яны on прагнуць opposition, супрацьстаўлення. let us cease to oppose them. Давайце The only way ўнікаць to яго. annihilate this insidious Адзіны evil once and спосаб for all знішчыць гэты падступны народ расы назаўжды — адкрыць яму нашы абдымкі, запрасіць іх у нашы дамы і абняць іх. only then will Толькі they тады vanish яны from знікнуць assimilation, праз normality, асіміляцыю, love. нармальнасць і любоў. We cannot pretend. Але нельга ўдаваць, бо габрэй зусім не дурань, ён пазнае крывадушнасць і паблажлівасць. Каб знішчыць яго, мы мусім любіць яго To шчыра. destroy him, we must love him sincerely. Так. If the Jews are Калі габрэя ўзмацняе нянавісць, то ці гэтае разбурэнне, як ты кажаш, праз любоў ці яшчэ як, не зробіць іх яшчэ мацнейшымі, чым цяпер? Yes, Так, infinitely бясконца мацнейшымі. they would become Яны as God. стануць як Бог. Слухайце, гэта іх наканаванне знікнуць, каб прыпадобіцца да Бога. Jesus Ісус understood выдатна this гэта разумеў. and look what was І accomplished паглядзіце, there што with зрабіла this смерць one усяго righteous аднаго man. асвечанага габрэя. Уявіце, што будзе, калі забіць усіх? So let us Дык say скажам разам: Shema Israel. Ты звар'яцеў? проста выказаў думку. Якую думку? Больш ты ў нас не працуеш. Ліна. Ліна, хадзі сюды. Паводле паліцыі ён выйшаў з рэстарацыі і прайшоў 1,5 квартала да свайго офіса. Дзеля ўваходу невядомы 7 разоў стрэліў у яго і ўцёк. Парамедыкі з'явіліся праз 1,5 хвіліны, але спадар Манзеці загінуў на месцы. Нападніка апісваюць як белага мужчыну 20-30 гадоў. Думаеце, я... Мы не хочам знаць. Гэй, спадар Манзеці. Ты забіў Ілью Манзеці. Ліна Мёбіус кажа, гэта твая ідэя. Ты прапанаваў гэта на сходзе ў яе дома. Божа, Дэні, Калі я так думаю? ты так не думаеш. Не? Скажы, што так думаеш. Ты рады, што Манзеці мёртвы? Ты хочаш забіць габрэяў, забіць мяне? Што, калі ты пранік да нацыстаў, каб выкрыць іх? Не. А пра забойства Манзеці казаў, каб пераканаць, што ты сапраўдны антысеміт. Калі б ведаў, што хтосьці сапраўды яго застрэліць. Гэта няправда. Падумай пра бацьку, Лінду. Цябе зусім не хвалюе, праўда, так? Дэні, я спрабую ратаваць цябе. Чортава. Жыдоўка. Ты мусіш запісаць Ліну Мёбіус на стужку. Як яна кажа табе зрабіць штось гвалтоўнае. Мяне не турбуе, праўда, мне важны ты.
Кол Нідрэй у 6:30. Мне трэба да Стюарта. Прыходзь, калі спатрэблюся. Што гэта? Гэта эра ў Йом-Кіпур. Павячэраем і пойдзем у шул. Выкупляць грахі. Давай будзем як Айхман. Ён вывучаў Тору і ненавідзеў габрэяў. Як Айхман, ці ты проста дурэеш? Не ведаю, проста хацела паспрабаваць. Чаму? Бо так хоча Бог? Я думаў, Бога няма. Ён так хоча, ёсць ён ці не. Мы можам змагацца з ім і будзем зламаныя ці падпарадкавацца. І будзем зламаныя. А што, калі быць падпарадкаваным, зламаным, нікчэмным? Што, калі гэта найлепшае пачуццё, даступнае нам? Слухай, проста запалі са мной свечкі, і мы паяму. Ты мусіш паесці? Спачатку ядуць, потым свечкі, бо як запаліш свечкі, гэта ўжо Йом-Кіпур, і трэба пасціць. Я мушу ісці. Мірыям, адкажы. Свята яшчэ не пачалося, адкажы, алё. Стюарт заўтра вядзе Нейлу, так? Бо ён заўжды вядзе. Скажы яму, я буду заміж яго. Я буду весці. І скажы, калі ён будзе замінаць, я выб'ю з яго ўсё гаўно проста там. Ты забіў Мензеці? Не, я. Дрэйк забіў. Гэта 60-е? Павярні направа. Навошта? Павярні, кажу. Што так хутка? Расслабся. На які час паставіць? 7:30 вечара заўтра. Добра. 19:30 мінус... Дай мне скотч. Тут усё умацаванае, не ўзляціць, як мы хочам. Слухай, ёсць знаёмы, можна здабыць дынаміту. Не, выбух будзе заўтра, ўсё ў парадку. Галоўна ўзарваць катэдру. Не чакай, нічога не ў парадку. Стаў. Манзеці удар мафіі? У забойстве Манзеці падазраюць габрэя-нацыста Гай Дэнілсан. Ілью Манзеці быў адным з найбольш паважаных і ўплывовых людзей у Нью-Йорку. Інвестыцыйны банкір, дыпламат, дарадца прэзідэнтаў і мэраў. Ён браў удзел у фармаванні грамадскай палітыкі больш за 3 дзесяцігоддзі. Яго будзе не ставаць. Майкл Портер, Нью-Йорк 1. Значыць, калі ён з'явіўся ў вашым доме, вы не ведалі, што ён габрэй? Паняцця не мела. Але не магу сказаць, што страшна здзіўленая. У якім сэнсе? Мяркую, антысемітызм сёння збольшага габрэйскі феномен. Вы не згодны? Ці ў Трэцім райху шэраг лідараў нацыстаў не былі габрэйскага паходжання?
Ён сказаў яму: ты наклікаў на нас гэту бяду. Які твой занятак? Адкуль ты прыйшоў? З якога ты краю, які твой народ? Я габрэй, адказаў ён, і шаную пана, Бога з нябёсаў, які зрабіў мора і сушу. Здароў. Что ты тут робишь? Мір'ям звонила, шукала цябе. Яна сказала пра службу, я подумала, ты прыйдзеш. Ты мусіш пайсці, добра? Слухай, я разумею, ты хочаш весці, але людзі... Стюарт, заткніся. Дэні, калі ласка. Слухай, ты мусіш пайсці, ясна? Шаноўны, цішэй. Сыходзь, усё. Я спрабую сачыць за тэкстам. Бо мора рабілася ўсё больш бурлівым. Ён сказаў: кіньце мяне за борт, і мора суцішыцца. Бо я ведаю, што гэты жахлівы шторм праз мяне. Я пагавару з ім. Слухай, Дэні, людзі чакаюць мяне, яны не хочуць кагосьці невядомага. Стюарт, я мушу гэта зрабіць. Старонка 450. Боже, ты ведаеш, хто гэта? Ты бачыла газету? Ты чытаеш газету ў Йом-Кіпур, Бэры? Бачыла, гэта не ён. Ён быў на Рош Хашана са Стюартам і Мір'ям. Той ніколі не прыйшоў бы ў шул. Хочаш у заклад? Я ўпэўнены, паклічу паліцыянта. Добра, кліч паліцыянта. Я пэўны, гэта ён. Avinu Mokeinu Chatanu Lefenecha. Avinu Mokeinu Chatanu Lefenecha. Avinu Mokeinu Chatanu Lefenecha. Што ён робіць? Вы мусіце сысці. Ты вядзеш, дык вядзі. Тут бомба, перастань, Дэні. Я быў тут учора ноччу, устанавіў бомбу пад бэлькай. Яна выбухне ў 7:30. У вас 5 хвілін, каб вывесці ўсіх. Што ён сказаў? Тут бомба, прэч! О, Божа. Мы мусім выйсці з памяшкання. Дэвід, вывядзі жонку хутчэй. Надзвычайная сітуацыя, усе мусяць выйсці з будынку. Аві, вывозь усіх. Усе выходзьце хутчэй. Выходзьце асцярожна. Зважайце. Дэні, хадзі. Дэні! Дэні! Ідзем. Што з Дэні? Ён не пойдзе. Што значыць не пойдзе? Калі б ты сышоў з Егіпту, ты б загінуў у пустыні, як тыя, што пакланіліся залатому цяляці. Дык хай ён знішчыць мяне цяпер. Давай. Забі мяне, вось я. Зрабі гэта.
Дэнни, рады, што ты вярнуўся. Я хацеў працягнуць тую нашу размову. Я не магу цяпер. Пра Абрагама і Ісаака. Помніш, што ты сказаў? Што Ісаак памёр на гары Морыя. Я падумаў, можа, ты маеш рацыю. Помніш, што ты сказаў? Што Ісаак памёр на гары Морыя. Я падумаў, можа, ты маеш рацыю. Памёр. І потым узрадзіўся ў будучы свет. Помніш, што ты сказаў? Што Ісаак памёр на гары Морыя. Я падумаў, можа, ты маеш рацыю, памёр, і потым узрадзіўся ў будучы свет. Дэнні, стой. Куды ты думаеш, ты ідзеш? Хіба ты не ведаеш? Там уверсе нічога няма. Аператар Джим Дено, кампазітар Джоуэл Даймонд, аўтар сцэнарыя і рэжысёр Генры Бін. Сына твайго, адзінага твайго, якога ты любіш, Ісаака, і ідзі ў зямлю Морыя, і там прынясі яго на цэласпаленне на адной з гор, пра якую я скажу табе. Ну, я скажу табе. Гэта праверка веры Абрагама, яго адданасці Богу. Гэта не пра веру Абрагама, а пра ўладу Бога. Абстракцыя. Яны апантаныя абстракцыяй. Нават забіць роднага сына. Бо я ўсё, а ты нішто. Габрэі, юдаізм. Адрозненні ёсць, вядома, але яны неістотныя, бо для габрэя яго габрэйства пануе над усім. Sexuality.